час пасля месячнага адпачынку. А у нас тут зараз такое адбудзецца, такое! Кася! Што? Не выдавай наш сюрприз. Детки самі ўсё ўбачаць. Здаецца, Анюта ўжо на падыходзе. Добрага ранку, сябры. Ой, шарики, як здорово! Віншуем са святам! Прывітанне, Анюта! Прывітанне! Прывітанне, прывітанне! Я так рада ўсіх бачыць. І мы рады! Лесік, да святочнага шарыкава бубух гатовы? Гатовы! А ты, Анюта? А што для гэтага патрэбна? Да нічога складанага. Па маёй камандзе адзін з шарыкаў бубухнуць і гучна пракрычаць «Ура!» А бубухнуць гэта значыць лопнуць? Менавіта так. Хвіліначку, зараз я падрыхтуюся. Так. Так. 3, 4. Подводжу вынікі. Святочны шарыкавы салют прайшоў выдатна. Яшчэ раз са святам, сябры! А з якім гэта святам ўсіх віншуеце? Ну як з якім, Аня? З першым выхадам добраранка пасля месячнага адпачынку. Гэта для нас і упэўнены для ўсіх нашых прыхільнікаў самае сапраўднае свята. Я з вами згодная. Я так сумавала без добраранка. І мы сумавалі. А я нават не лічыў да сённяшняй сустрэчы. Спадзяюся, усе добра адпачылі? Добра! І з новымі сіламі будзем старацца, каб наш добраранак стаў яшчэ цікавейшым. Я ўпэўнена, так і будзе. А зараз мультфільм? Давайте глядзець. А давайте у доктора пагуляем. Я доктор, а вы мои пациенты. Хворые, одним словом. Ну, коли ласку. Лесік, ти як, згодны? Згодны. Кася ж не адчэпіцца. Як уцяміць сабе што ў галаву. А што ў нас баліць, доктор? Зараз придумаю, что. Няхай у тебе, Анюта, во! Зуб мые. А у мяне? У тебе, Лесик, так само зуб. І ён не просто баліць, а яшчэ і хістаецца. Дык ты у нас стоматолагам будзеш. Ага, у стоматолагаў мы яшчэ не гулялі. Пачынаем! Калі ласка, заходзьце. Добрага ранку, доктор. Прывітанне. Прывітанне. На што скардзіцеся? На зубы баляць. Адкрыйце рот, пагляджу. Усё зразумела. Тут карыес толькі пачынаецца, а тут, ай-яй-яй, справы значна горшыя. Тады што рабіць трэба? Па-першае, зубкі чысціць і раніцай, і вечарам. Дык мы так заўсёды і робім. Значыць, недастаткова робіце. Запомніце, даражэнькі, зубкі трэба чысціць дасканала і не менш, чым 3 хвіліны. А пасля ежы таксама іх чысціць? Пажадана, але калі няма такой магчымасці, дык хаця б прапаласкаць роцік вадой. Зразумела? Зразумела, доктор. Дзякуй вам за парады. Мы пайшлі. Куды? Ваш зубик, пациент, вырвать необходимо. Открывайте рот, я до хістаючага зубика нитку привяжу. Не трэба нитку. Стоматологи ніякіх ниток до зубов не привязывают. А у мяне своя метода, проверенная. Ай! Давай, зубик, давай. Да поможите, Нитку ратуйте. Вырву. Лесик, почакай. Ну, вось, усё. Паважаны доктор, а чаму наш Лесік ад вас з усіх лап уцякаў? Чым вы яго так напалохалі? Да ну яго! Падумаў, што я на самай справе яго на зуб рваць хачу. А я ж панарошку нашу стоматолагу просто гуляю. І ўсё. О, ну нарэшце, вярнуўся. А зубик мой рваць не трэба. Ён сам вываліўся. Ого!
Лесик, ты что, шепелявым стал? Так же мне с зубика жаришь Дирка. О, добре, що у тебе тільки один зуб випав, а каболі ти б тоді, Максима, і літеру Р згубив. Став би як Кірушка у мультику. Глядім. Смешные же гэтыя Нюшка, Андрушка и Кирушка. Ага, заўсёды гуляць, зусім як мы. Лесик, ты более не шепелявишь? Не, Няўжо новый жубик так хутка вырос? ты я пажартаваў. Ніякі зуб у мяне не вывальваўся. І шапялявіў я понарошку. Мы ж гулялі ў стоматолага. А, вы поверили? Я поверила, бо ты так усё натурально робил. И я ніколечки не сомневалась, что с перапуду у тебя зуб сапраўды выпал. И нават переживала крыху, что гэта за мяне адбылося. Вось ты, Кася, вельмі на Нюшу падобная. Спачатку навыдумляеш цэлыя горы, а потым не ведаеш, як выпутацца. Ты про Нюшу з мультика говоришь? Пра яе самую. Мы с тобой погуляем у дочки Матули. Я буду твоей Матулей, а ты моей дочушкой. Я? Нет, не так. Ты будешь моим сынком, малюпашеньким таким. Где у меня соска была и бразготка. Сяди тут, сынок, я ходка. Ну, Кася, ну выдумляка. Сябры, глядите, что у меня есть. Новый выпуск часописа «Рюкзачок». Лесик, зараз читать будем. Тут столько цікавого. Не могу читать, бо я маленький. Читать не умею. Кася за соской побегла. Соской? Нешта я нічого не разумею. О, тримай, синочок. Ледь знайшла. Зараз буду тебе кормить, а потім спать ладковать. Маленьким сон необходимый, и на сне растуть. А, вось яно что. Вы так гуляете. Ага, я Матуля, а Лесик мой сыночок. А давай, Аня, ты будешь бабулей, якая до нас у гости приехала. Не, прабач, Кася. Гэтая гульня зусім для маленьких. Не буду я ніякай бабулей. І тым более не думаю, что нашим гледачам яна цікавая. О, да давайте тады мультфільм поглядзім, а потым па ім віктарыну правядзем. Вось гэта добрая прапанова. Сябры, вы не супраць? Вось чуеце, усе за. Сёння мы вырашылі задаць ажно 6 пытанняў па мультфільму, які вы толькі што паглядзелі. І першае пытанне ад Ані. Ну, добра. Ці запомнілі вы, якая кветка стаяла на падаконніку у мультфільме «Бобік у гасцях у Барбоса»? Я адказваю, бо гэтую калючку добра запомніла. Ну, добра, Кася, адказвай. На падаконніку стаяў кактус. Ваши аплодысменты. Правильно, Кася. А вы, гледачы, таксама далі такі ж адказ. Малайцы. А зараз пытанне ад мяне. Вось колькі пакояў было ў кватэры дзядулі? Колькі, я не памятаю. Што? Я чую, гавары грамчэй. 2 пакоі, да яшчэ і кухню ў дадатак. Ага, дзякуй за падказку. Я магу адказаць. Да чулі мы ўжо твой, а дакладней гледачоў адказ. Чудак, это не конура, это квартира. 2 комнаты с кухней. Ну, добра, зараз маё пытанне. Які з прадуктаў першым дастаў Барбос з халадзільніка? Ну, думайте. Да что тут думать? Ён достал сосиски. А это что? Холодильник?
Нужная, понимаешь, вещь. Положишь туда, например, сосиску, и она у тебя лежит сколько угодно. У меня бы не лежала. Уж я бы с ней жила. Мы малайцы, а зараз наши пытанні толькі для наших гледачоў. Сябры, будьте уважливые. Пытанне от Лесика. Адразу скажу, что пытанне няпростае. Ці заўважылі вы, што было намалявана на кубачках, з якіх пілі кісель, Бобік і Барбос? Ну добра, а зараз маё пытанне для наших гледачоў. Мелодыя якой песні гучала з транзістара у мультфільме «Бобік у гасцях у Барбоса»? І трэцяе пытанне для вас, дзяўчынкі і хлопчыкі, ад мяне. Колькі часу было на гадзінніку, калі вярнуўся дадому дзядуля? Нагадваем, свои отказы с малюнками вы досылайте нам на адрасы: поштовый 220-807, город Минск, улица Макаёнка, 9, и электронный добраранок.tv@gmail.com. А пераможцы атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». Так што спяшайцеся, сябры! І яшчэ, самага актыўнага удзельніка наших конкурсаў і віктарын мы абавязкова запросім да сябе ў госці. А мы чакаем ваших лістоў, дзяўчынкі і хлопчыкі. А зараз наш гадзіннік паказвае, што нам трэба развітвацца. Цікавага вам дня! Сонечнага і вясёлага! А мы сустрэнемся зноў заўтра зранку. У нашым добраранку!